Вітаю вас! Сёння нядзеля 12 сакавіка. У эфіры выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». Мы гаворым пра самыя заўважныя падзеі адыходзячага тыдня. У студыі Вольга Шмаргун. Галоўная тэма адыходзячага тыдня – свята 8 сакавіка, свята вясны, прыгажосці і натхнення. Дзень, калі ўсе без выключэння мужчыны імкнуцца парадаваць сваіх маці, жонак, дачок, сясцёр букетамі яркіх кветак і прыемнымі падарункамі. Напярэдадні міжнароднага жаночага дня ў канцэртную залу «Віцебск» запрасілі выключна прадстаўніц прыгожай паловы чалавецтва. На ўрачысты сход і канцэрт, прымеркаваныя да міжнароднага дня жанчын, прыйшлі перадавікі вытворчасці, жанчыны-кіраўнікі і грамадскія дзеячы. Алеся Богданова з Віцебска падчас свята атрымала ордэн маці. Ганаровыя ўзнагароды жанчына ўдастоена за нараджэнне і выхаванне 5 дзяцей. Павага і клопат у яе сям'і – жыццёвы арыенцір. Жанчына ўпэўнена ў тым, што дзеці – гэта шчасце. Са святам шматдзетную маці і ўсю прыгожую палову Віцебскай вобласці павіншаваў старшыня Віцебскага абласнога савета дэпутатаў Уладзімір Цярэнціў. 8 марта не случайно стал в нашей стране общенародным праздником. Чествуя женщин, мы признаем ваши огромные заслуги перед семьей, обществом и государством. Вы успеваете везде, вносите мир и согласие, дух творчества, гармонию в отношения и дела. Теплом женских сердец, заботой о родных и близких согревается домашний очаг. Поэтому день 8 марта является хорошим поводом, чтобы сказать спасибо за то, что вы, наши дорогие, остаетесь нежными, заботливыми женами и матерями. Растите прекрасных и умных, талантливых сыновей и дочерей. Не то, что я получаю награду, а все мы получаем награду, то есть вся наша семья, муж. Очень жалко, что нету пока ордена для папы, потому что они все-таки тоже заслуживают, наши мужья, наравне с женами. Без детей даже не знаю, как вот, просто как выживать, что ли. Вот, то есть маленькие детишки, они столько положительных эмоций дают, когда наблюдаешь, как они начинают говорить, как они играют, что-то смешное делают, конечно, заряжаешься энергией. У адрас жанчын гучалі самыя цёплыя словы ўдзячнасці за мацярынскі клопат і ўвагу, самаадданую працу, актыўную грамадскую пазіцыю. Ім жадалі здароўя, шчасця, любові родных і блізкіх, здароўя дзецям. Арганізатары святочнага канцэрта зрабілі ўсё, каб прадстаўніцы прыгожага полу хаця б на некалькі гадзін забыліся пра клопаты і турботы. У гэтым ім дапамагалі добрая музыка, цікавыя нумары і шчырыя віншаванні. Да галоўнай тэмы адыходзячага тыдня свята 8 сакавіка мы яшчэ вернемся, а зараз да іншых, не менш важных тэм. Часцей задавольваць, чым адмаўляць. У вобласці працягваюць работу камісіі па падатковых зборах. У 70% выпадкаў прынятыя рашэнні на карысць грамадзян. У зоапарку Новасёлы 7гадовую ігуану прывезлі з Гродна, а з прыгараднага зоапарка пераехалі 2 камярунскіх казлянят. Ранняя вясна абярнулася паводкай. Вёска Кучыншчына ў Лёзнінскім раёне адрэзана ад вялікай зямлі. Хто дапамагае жыхарам? Мільёны руж, сотні тюльпанаў і лілей. Кветкі па унікальнай тэхналогіі вырошчваюць аршанскія спецыялісты. Лета ў мясцовай аранжарэі круглы год. Дэкрэт нумар 3 аб папярэджанні сацыяльнага ўтрыманства адмяняцца не будзе, але на працягу года выплаты спаганяцца не будуць. Аб гэтым рашэнні паведаміў прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко на нарадзе аб актуальных пытаннях развіцця Беларусі. Дэкрэт нумар 3 мае на мэце не атрымаць ад людзей больш грошай, а прымусіць удзельнічаць у фарміраванні бюджэту тых, хто можа і абавязаны гэта рабіць. Кіраўнік дзяржавы даручыў да 1 красавіка выверыць спісы тых, хто павінен выплаціць збор на фінансаванне дзяржрасходаў. Наладзіць канструктыўны дыялог і знайсці кампраміс, каб не дапусціць канфрантацыі ў грамадстве. Удзельнікі круглага стала, які сабраў у Віцебску прадстаўнікоў грамадскіх аб'яднанняў і палітычных партый, абмеркавалі пытанне наладжвання ўзаемадзеяння паміж уладай, грамадскімі аб'яднаннямі і насельніцтвам. На думку удзельнікаў круглага стала, дзяржаўная ўлада прадэманстравала імкненне да дыялогу і знаходжання кампрамісу ў рэалізацыі дэкрэта нумар 3 аб папярэджанні сацыяльнага ўтрыманства. А апошнія змяненні ў дакумент падкрэсліваюць яго накіраванасць выключна супраць свядомага ўхілення ад абавязкаў па аплаце падаткаў. Між тым, да адкрытага дыялогу з насельніцтвам павінны далучацца грамадскія аб'яднанні і партыі. Мы, как представители гражданского общества, должны определиться, что мы можем
дать власти, какие рекомендации мы можем разработать и как конкретно мы можем помочь вот этим людям труда и людям, оставшимся без работы. С одной стороны, органам власти нужно научиться работать с населением и с этим протестным населением, не бояться его, стараться уладить вопросы. Мы через консультирование, информирование, юридические даже помощь, мы должны этим людям помочь. И вот если общественные организации, политические партии выстроят этот конструктивный диалог, и мы перестанем друг друга бояться и игнорировать друг друга, тогда все будет нормально. Свою роль могут сыграть региональные чиновники. Дело в том, что не во всех странах можно опираться на местных чиновников. Но в Беларуси с ее толерантностью, единством это вполне приемлемая мера. У Віцебскай вобласці працягваюцца прыёмы грамадзян па тлумачэнні нормаў дэкрэта нумар 3 аб папярэджанні сацыяльнага ўтрыманства. Толькі ў абласным цэнтры ў службу «Адно акно» звярнуліся больш за 600 грамадзян з просьбай улічыць іх цяжкія жыццёвыя абставіны і вызваліць ад уплаты збору. У 70% выпадкаў гарадская камісія прыняла рашэнне на карысць грамадзян. Сур'ёзныя довады падчас чарговага прыёму выслухала наш корэспандэнт Інна Кірыенкава. Я бы хотел помочь, чтобы мне помогли в трудоустройстве. Я 2 месяца нахожусь безработным. Александр Кадышев готовы разглядать любые вакансии – грузчика, дворника, вахтера, дорожного рабочего. Ён не может знайсці працу самостойно и вымушаны звярнуцца да ўлады па дапамогу. И таких сёння большасць сярод тых, хто прыйшоў на прыём. Ігор Васеха мае вышэйшую юрыдычную адукацыю, аднак таксама не можа працаўладкавацца. Больш таго, ён нават не можа атрымаць статус беспрацоўнага і скарыстацца паслугамі цэнтра занятасці насельніцтва. А ўсё таму, што ў мужчыны няма пастаяннага месца рэгістрацыі. Было служебное жилье, вот, а потом его в судебном порядке забрали. И когда забрали жилье, по действующему законодательству, мне сказали, что я перестал жить в Республике Беларусь. Прадстаўнікі гарадской камісіі паабяцалі дапамагчы. Статус безработного мы вам, конечно, не обещаем, а обратившимся, если возможна помощь, что от нас зависит, будем помогать. Куды складаней была ситуація з Анатоліем Козыревым, які мае 2 вышэйшыя адукацыі, аднак не можа знайсці працу. Яшчэ з дзяцінства ён страціў слых, аднак пры гэтым групы інваліднасці ў яго няма. Маці Вера Анатольевна ўжо ў 3-й раз звяртаецца ў гарадскую камісію з просьбай дапамагчы разабрацца. Замкнутый круг. В группу мы обращались, он социально адаптирован, нам не положено с таким снижением слуха. Найти работу мы не можем. Что мне делать? І калі з працай паабяцалі пасадзейнічаць, то ад аплаты збору на фінансаванне дзяржрасходаў вызвалілі адразу ж. Камісія адзінадушна прыняла такое рашэнне. Значит, напишите, пожалуйста, несколько строчек. Прошу повторно рассмотреть обращение. Мы зарегистрируем сегодняшние даты и вот говорим вам вслух. Принимаем 100% решение об освобождении мальчика от платы сбора. І такіх заяў нямала, калі людзі вымушаны звяртацца паўторна. Каб камісія магла прыняць рашэнне на карысць грамадзян, тыя абавязаны прадаставіць сур'ёзныя абгрунтаванні. Полностью удовлетворяются заявления граждан, воспитывающих несовершеннолетних детей, женщин, находящихся в настоящее время в декретном отпуске, готовящихся стать мамочками. Это благородное дело, поэтому комиссионно принимаются положительные решения. Ухаживающих за инвалидами 1-й группы, имеющих еще какие-то льготы, которые можно приравнять и подвести под трудную жизненную ситуацию. Камісія па разглядзе заяў аб прадастаўленні падатковых ільгот і дзяржаўнай падтрымкі прадоўжыць сваю работу. Што ж тычыцца дэкрэта нумар 3 аб папярэджанні сацыяльнага ўтрыманства, то яго адмяняць не плануецца. Аднак прэзідэнт краіны даручыў на працягу года не спаганяць адпаведны збор. Ён таксама не выключае, што ў дакумент, магчыма, будуць унесены карэктывы. Інна Кірыенкава, Леонид Табола, Навіны Віцебск.
Замежнае прадпрыемства ў Браславе плануе павялічыць вытворчасць вырабаў з дрэва прыкладна ў 1,5 раза за кошт выкарыстання былой аўтабазы. Нерухомасць на днях прадалі з аўкцыёну ў фондзе «Віцебскабл-маёмасць» амаль за 170 беларускіх рублёў. У склад лота ўвайшлі пустуючыя пабудовы плошчай каля 700 квадратных метраў, інжынерная інфраструктура і права арэнды зямельнага ўчастка. Новы ўласнік плануе пераабсталяваць пляцоўку пад дрэваапрацоўчую вытворчасць, устанавіць спецыяльнае абсталяванне. Акрамя таго, будуць створаны не менш за 10 новых працоўных месцаў. Прадпрыемства створанае ў Браславе з удзелам латвійскага капіталу. 90% прадукцыі ідзе на экспарт, пераважна ў краіны Балтыі. Будынкі дзвюх былых школ у Аршанскім раёне і 2 клубаў у Віцебскім раёне будуць выстаўлены на таргі ў сакавіку фондам «Віцебскабл-маёмасць». Акрамя таго, за 2 базавыя велічыні паспрабуюць прадаць з аўкцыёну культурна-выставачны комплекс у Наваполацку. Умова продажу – ажыццяўленне пакупніком прадпрымальніцкай дзейнасці, выкарыстанне пабудовы для культурна-асветніцкіх або відовішчных мэтаў. Усяго з пачатку года фонд «Віцебскабл-маёмасць» рэалізаваў праз аўкцыёны больш дзесятка аб'ектаў нерухомасці на агульную суму каля 70 тысяч рублёў. Плошча будынкаў, якія не выкарыстоўваюцца, скарацілася амаль на 10 тысяч квадратных метраў. Прапановы па прыватызацыі 22 беларускіх дзяржарганізацый, у тым ліку адкрытага акцыянернага таварыства «Віцязь», перададзены кітайскім партнёрам. Гэта абсалютна новая магчымасць для інвестараў укласці сродкі ў прадпрыемства за кошт дадатковага выпуску акцый. Па кожным з прапанаваных прадпрыемстваў працэнт акцый розны, аднак дзеля інвестыцыйнага капіталу прадаць могуць і больш за 50%. У цэлым пералік аб'ектаў для прыватызацыі на 2017 год сфарміраваны на аснове прапаноў галіновых міністэрстваў. У яго ўвайшлі 58 акцыянерных таварыстваў, пакеты акцый якіх гатовыя да продажу. А зараз у праграме «7 дзён час фінансавых навін» прадставіць вядучы спецыяліст дырэкцыі Белінвестбанка па Віцебскай вобласці Аліна Колокольчикова. Алина, добрый день. Здравствуйте. На этой неделе Национальный банк объявил о снижении ставки рефинансирования с 15 марта до 15% годовых. Напомним, это уже 3-е снижение ставки в нынешнем году. Сокращение разрыва между уровнем инфляции и процентными ставками является положительным явлением для экономики и делает кредитные ресурсы более дешевыми, как для населения, так и для бизнеса. Стратегии развития цифрового банкинга, разработанные Национальным банком Республики Беларусь, предусмотрено дальнейшее расширение в стране рынка электронных денег и бесконтактных технологий, а также повсеместный переход на безналичные платежи. К 2020 году, по прогнозам, их доля в расчетах населением достигнет 40%. Сегодня этот показатель приблизился к 30%. С 6 марта торги иностранными валютами на белорусской валютно-фондовой бирже проводятся на час дольше. В связи с этим время публикации официальных курсов на сайте Национального банка Республики Беларусь также сместилось на 1 час. Теперь ознакомиться с актуальными курсами на завтра можно ориентировочно с 2 часов дня. В продолжение темы коротко о курсах валют. Биржевые торги в пятницу 10 марта завершились значительным снижением курса российского рубля. Доллар и евро, напротив, подорожали, преодолев снижение, которое наблюдалось на торгах в начале текущей недели. В итоге на сегодня курс американской валюты остановился на уровне минувшей пятницы в 1 рубль 91 копейку. Курс евро составил 2 рубля 3 копейки. Курс российского рубля достиг минимального значения с начала месяца в 3 рубля 24 копейки. Это были финансовые новости с Белинвестбанком. До свидания. Дзякуй, Аліна. Гэта выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён» і мы працягваем. У Віцебску дадаткова ўстанаўліваюць пацярпелых дольшчыкаў жылога комплексу «Тапалёк». Крымінальная справа па факце махлярства, асабліва буйным памеры, была ўзбуджана пракуратурай Віцебскай вобласці пасля дэталёвай праверкі Дэпартамента фінансавых расследаванняў. Спрэчка паміж будаўнічай арганізацыяй і жыхарамі Віцебска ўзнікла з-за расходавання грашовых сродкаў. У канфлікце замешана і маскоўская кампанія, якая была заказчыкам будаўніцтва. Работы працягваліся з 2012 да 2014 года. Дольшчыкі, якія заключылі папярэднія дагаворы куплі-продажу, фінансавалі будаўніцтва. До сённяшняга дня грошы пацярпелым не вярнулі, жыллё не сдали. Кроме того, следователями установлено, что
между российской организацией и обществом с дополнительной ответственностью, зарегистрированным в Республике Беларусь, заключен договор на предоставление интересов российской стороны в городе Витебске по строительству и реконструкции данного жилого комплекса. Организацией в городе Витебске руководил Кужелев. Он же заключал договоры купли-продажи квартир и домов в данном жилом комплексе с жителями города Витебска. Жители финансировали строительство домов в данном строительном комплексе. Таким образом, следователи установили несколько потерпевших по данному уголовному делу. Следчыя звяртаюцца да грамадзян, якія выступалі дольшчыкамі пры будаўніцтве жылога комплексу «Тапалёк» па вуліцы Чкалава ў Віцебску, звярнуцца ва ўпраўленне следчага камітэта па Віцебскай вобласці або паведаміць аб гэтым па тэлефонах, якія вы бачыце на экранах. Витебская мытня затрымала партию элитной итальянской мэблі на сумму 92 тысячи долларов. При увозе из Латвии в Беларусь яе кошт спрабавалі занизить амаль у 70 разоў. Супрацоўнікам пункта пропуску Грыгароўшчына прадаставілі документы, дзе значылася сума 1300 долларов. Гэта выклікала ў мытнікаў сумненне. Рэальную цану установила проверка. І кошт оказаўся значна большым. У выніку 40 прадметаў мэблі итальянской вытворчасці канфісковали. Товар следовал в грузовом автомобиле ДАФ с территории Латвийской Республики через автомобильный пункт пропуска Григоровщина. Для оформления товара таможенному органу были предоставлены документы, в соответствии с которыми стоимость товара составила 1300 долларов США. Однако при проведении дополнительной проверки сотрудниками отдела по борьбе с контрабандой Витебской таможни было выявлено, что стоимость товара составляет 92 тысячи долларов США. Таким образом, стоимость товара была занижена более чем в 65 раз. Дорогостоящая итальянская мебель общим количеством 41 единица изъята. Таможня начат административный процесс. У Віцебску вынеслі прыгавор групе маладых людзей, якіх абвінавачвалі ў распальванні расавай і нацыянальнай варожасці. Судовы працэс быў закрытым і працягваўся амаль 3 месяцы. Фігуранты справы 8 хлопцаў ва ўзросце ад 18 да 22 гадоў. Па матэрыялах следства ў перыяд з 2012 па 2016 год усе яны ўваходзілі ў склад групоўкі, якая прыніжала і біла людзей неславянскай знешнасці. Здзекам падвяргаліся і беларускія хлопцы. У выніку зламыснікаў прыгаварылі да розных тэрмінаў ад 1 года абмежавання да 7 гадоў пазбаўлення волі. Максімальнае пакаранне атрымаў лідар групоўкі па мянушцы «Тэрор-машына». Яго абвінавачвалі яшчэ і ў зневажанні помнікаў абаронцам айчыны, злосным хуліганстве, рабаўніцтве, захаванні з мэтай распаўсюджвання матэрыялаў парнаграфічнага характару. Малады чалавек часткова прызнаў сваю віну. Статыстыка захворванняў на наркаманію і таксікаманію на Віцебшчыне за мінулы год знізілася па ўсіх паказчыках. Аб гэтым паведаміў намеснік галоўнага ўрача па наркалогіі абласнога клінічнага цэнтра псіхіятрыі і наркалогіі Ігор Свіркуноў. У рэгіёне сёння на ўліку ўрачоў больш за 1000 чалавек. Колькасць непаўналетніх знізілася са 119 да 80. Лячэнне і рэабілітацыя наркатычнай залежнасці – гэта цэлы комплекс медыцынскіх, псіхалагічных, сацыяльных мерапрыемстваў, якія прадастаўляюць сёння медыцынскія установы. В последние годы рынок завоевывают синтетические или дизайнерские, как мы называем, наркотики, формы употребления самые различные. И яркому это свидетельствование. В ноябре 2015 года был закуплен американский газовый хроматограф «Аджелент». За 2016 год в нашей химико-токсикологической лаборатории проведено 1511 химических исследований на наркотические, психотропные, одурманивающие вещества, из них 608 положительные результаты. То есть это свидетельствует, что молодежь все-таки употребляет эти психоактивные вещества. За 2016 год узбуджена больш за 6 сотень крымінальных спраў па лініі збыту і распаўсюджвання наркатычных сродкаў. Праваахоўнікі канфіскавалі каля сотні кілаграмаў наркотыкаў. Для прыкладу, за 2015 год гэтая лічба склала ўсяго толькі 7,5 кілаграмаў. Трапіў у пастку. У адным з дзіцячых садкоў Віцебска ратаўнікі дасталі з вентыляцыйнай шахты маладога чалавека. Хлопец правёў там амаль суткі пасля святкавання 8 сакавіка. Навошта і як ён туды трапіў, ведае Юлія Устінова.
Ну вот эта лестница, по которой предположительно он забрался на крышу, каким образом он это сделал, для нас, конечно же, загадка. Увечары 9 сакавіка падчас абходу жанчына-вартаўнік дзіцячага сада пачула галасы. Гук быў прыглушаны, мужчынскі ці жаночы голас незразумела, але прасілі дапамогі. Сторож обнаружила, сторож, конечно, не сразу могла поверить, что это может происходить в здании. Она думала, что может быть на улице. Она вызвала милицию, хотя она не была уверена, она предупредила, что, возможно, вызов будет ложный. То есть она тоже не могла поверить собственным ушам. Но казалось, все сделала правильно. Дзяжурны раённага аддзела ўнутраных спраў накіраваў у дзіцячы сад брыгаду ратаўнікоў. Прибывшие к месту вызова работники МЧС начали проводить разведку по поиску пострадавшего, который подавал звуки. Предположили, что он якобы находится в вентиляционной шахте. Они поднялись на кровлю здания и действительно в шахте размером 40 на 40 сантиметров они обнаружили молодого человека. Поднять его наверх не предполагалось возможности, поэтому было принято решение вскрыть шахту на первом этаже здания. В 20:35 работникам МЧС с помощью специального оборудования проведено было вскрытие шахты и извлечен пострадавший молодой человек 96-го года рождения. Он находился в сознании и был передан работникам скорой медицинской помощи. Усю ноч і дзень сям'я шукала 20гадовага хлопца, які пасля святочнай вячэры з сябрамі ў кафэ не вярнуўся дадому. Цяжка паверыць, але ў гэтай трубе памерам усяго 40 на 40 сантыметраў малады чалавек правёў амаль суткі. Неверагодна, але ў гэтых умовах яму ўдалося неяк датэлефанавацца да блізкіх. Дзе я не ведаю, бачу толькі неба. На гэтым сувязь абарвалася. Што давялося перажыць у гэтыя суткі родным, аматара экстрэмальных вандровак застаецца толькі здагадвацца, як і пра тое, што правяло яго ў вентыляцыйную шахту дзіцячага садка. Зараз з маладым чалавекам усё ў парадку, пасля агляду медыкі адпусцілі яго дадому, у шпіталізацыі не было патрэбы. Галаўны боль застаўся ў супрацоўнікаў дзіцячага садка, якім цяпер трэба латаць дзірку ў сцяне. Юлія Устінова, Сергій Котаў, навіны, Віцебск. Першы храм з'явіўся ў мікрараёне Білева абласнога цэнтра. Яго будаўніцтва вялося з восені 2015 года за дабрачынныя сродкі аднаго з расійскіх мецэнатаў. І вось нарэшце, завяршаючы этап новабудоўлі, устанаўлення купалаў і крыжоў, напярэдадні іх асвяціў архіепіскап Віцебскі і Аршанскі Дмітрый. Усе будаўнічыя работы поўнасцю плануецца завяршыць да восені. Новая царква стане сапраўдным падарункам для жыхароў маладога мікрараёна. Дай Бог, чтобы милость Божья нас не оставляла, и храм назван в честь Матроны Московской, это великой подвижницы, к которой мы часто обращаемся и просим о милости, о помощи, и она, как скоропослушница, все это дает по нашей вере. У нас здесь поблизости стоит часовня честь Серафима Саровского, которая уже действует где-то около 10 лет. И вы знаете, очень приходит молодых семей и много детей, где они причащаются святых Христовых тайн. Так что для микрорайона это будет значимое и знаковое событие, прежде всего для молодых семей. Зусім хутка храм адчыніць дзверы для прыхаджан. Першае богаслужэнне тут мяркуюць правесці да свята Уваскрэсення Хрыстова. Зараз у праваслаўных вернікаў вялікі пост. Гэта час ачышчэння душы і цела і час добрых спраў. Дапамога неабыякавых людзей патрэбная 3гадоваму Дзіме Шведаву. Маленькі хлопчык упарта змагаецца з хваробай і марыць навучыцца хадзіць. Был мальчик, говорю, спасибо, голову взял, сапку и хотел тоже. Дзіме Шведаву 3 гады, і ён вельмі хоча пайсці ў школу, а пакуль адчайна змагаецца з хваробай. У 1 год і 2 месяцы яму пастаўлены дыягназ дзіцячы цэрэбральны параліч, 4-я ступень страты здароўя. З гэтага дня пачалася непрымірымая барацьба з хваробай. Масаж, спецыяльная лячэбная фізкультура, заняткі ля станка і шведскай стенкі, трэніроўкі ў хадунках. Штодня, часам праз не хачу, не пакладаючы рук. Вынікі ў партах трэніровак ёсць. Дзіма навучыўся поўзаць па-пластунску, пераварочвацца, потым поўзаць на карачках, стаіць з апорай. Мы рады, я рада любому успеху. Он когда что-то делает, новое движение, я даже плачу от этого. Дзіма расце разумным хлопчыкам. Свае 3 гады лічыць да 30 па-руску і да 10 па-англійску. Называе колеры па-англійску, ведае алфавіт і шмат дзіцячых вершаў. Любіць дапамагаць старэйшаму брату збіраць падручнікі ў школу і марыць навучыцца хадзіць.
Хлопчык праходзіць рэабілітацыю ў Віцебскай дзіцячай абласной клінічнай бальніцы, у доме дзіцяці, у Гомельскай бальніцы дзіцячай рэабілітацыі «Жывіца». Летась, дзякуючы дапамозе блізкіх і зусім незнаёмых, неабыякавых людзей, Дзіма прайшоў адзін курс рэабілітацыі ў Польшчы. Цяпер сям'я хлопчыку складае вялікія надзеі на рэабілітацыйны цэнтр, які знаходзіцца ў Кітаі. Установа займаецца дзецьмі з дыягназам ДЦП. Рэабілітацыйны курс мяркуецца ўжо ў маі і абыдзецца ў суму каля $9 000. У сям'і Шведавых такіх сродкаў няма. Я обращаюсь ко всем людям, неравнодушным людям. Пожалуйста, помогите нам собрать эту сумму на очень важную реабилитацию в Китай. Так как именно там дети получают колоссальные результаты. Пожалуйста, помогите нам поднять моего сыночка на ноги и приблизиться к нам, к нашей заветной мечте научиться ходить. Рэквізіты дабрачынных рахунку, на які можна пералічыць сродкі для рэабілітацыі Дзімы Шведава, пазначаны ў яго групе ў сацыяльных сетках, а таксама на сайце дабрачыннага фонду «Прикосновение к жизни». Юлія Устинова, Леонид Табула. Новины. Витебск. Сапраўдны музей у звычайнай кватэры. Амаль 1000 разнастайных званочкаў сабрала жыхарка Верхнядзвінска. У хатняй экспазіцыі старадаўнія і сучасныя званочкі з розных краін свету. Калекцыя працягвае папаўняцца, а ўсе экспанаты дазваляецца трымаць у руках. Па яе калекцыі можна вывучаць геаграфію, упэўнена Людміла Гагалінская. Егіпет, Мальта, Португалія, Філіппіны. У экспазіцыі званочкі больш чым з 30 краін свету. Напрыклад, вось гэтыя дамы ў Верхнядзвінск прыехалі з Таіланда. Побач вытанчаныя фігуркі з Італіі. Калекцыянер дакладна памятае пра кожны прадмет. Керамічныя, шкляныя і нават драўляныя. У кожнага экспаната сваё адмысловае гучанне. А вось гэты бронзавы званочак, дарэчы, адзін з самых вялікіх у хатняй экспазіцыі, мае свой непаўторны звонкі голас. Звук, как церковного колокола. Цікавіцца калекцыянер і гісторыяй сваіх экспанатаў. У культуры розных народаў званочкі здаўна мелі сваё значэнне, нават магічныя функцыі. Рытуальныя бразготкі трапілі ў калекцыю Людмілы Гагалінскай з Індыі. Лічыцца, што яны выконваюць функцыю абярэга. Колокольчики в многих странах еще в XI веках до нашей эры, они всюду применялись. В Индии по сегодняшний день они применяются в обрядах. Вялікая частка экспанатаў – хендмейд. Некаторыя з іх калекцыянер набыла праз інтэрнэт-аўкцыёны. Экспазіцыю таксама дапамагаюць збіраць сваякі і сябры. Ведаюць, што лепшы падарунак для жанчыны – новы званочак для міні-музея. И когда мне, конечно, новый колокольчик в коллекцию, я безмерно счастлива. Поднимается настроение, положительных эмоций хватает на неделю. Но потом надо второй. З падарожжаў Людміла абавязкова прывозіць не магніцік, а званочак. Такі сувенір не толькі нагадвае пра яскравыя моманты турнэ, а і сагравае сэрца сваёй мілагучнасцю. Юлія Устинова, Марына Романовская, Александр Петровецкі. Навіны. Верхнядзвінск. У Віцебскім зоапарку з'явіўся новы жыхар – ігуана звычайная. 7гадовую яшчарку прывезлі з Гродна. Яна стала 8-м па ліку насельнікам з класа паўзуноў. Адаптацыі навасёла ў заалагічным садзе пасадзейнічалі і вучні Віцебскай школы мастацтваў «Маладзік». Школьніцы аформілі вальер для ігуаны, распісаўшы яго фарбамі пад колер асяроддзя пражывання паўзуна. Між іншым, атрымалі прапіску ў зоапарку і 2 камярунскія казляняці. За вакном +4, у вольеры ігуаны звычайны +40. Цеплалюбівая яшчарка ўжо асвоілася на новым месцы пражывання і зараз ахвотна пазёрае перад аб'ектывамі фотокамер наведвальніку зоапарка. Самцу 7 год, яго даўжыня крыху больш за метр. Аднак і гэта яшчэ не мяжа. Нягледзячы на свой крыху страшнаваты выгляд, навасёл даволі дружалюбны да чалавека. Это настоящий дракон. Причем такой, я бы сказал, добрый дракон. Это дракон, который очень лояльно относится к людям. Он обладает определенным уровнем интеллекта, он привыкает к людям, он с удовольствием общается. Вот вы видели, я на руках его держала, он с удовольствием подставлял шею, чтобы мы ее гладили. Вот. Это абсолютно безобидная ящерица. Она питается овощами, фруктами. В природе она питается листьями зеленых растений. Месца для новага выхаванца рыхтавалі не толькі супрацоўнікі заасада. На дапамогу ім прыйшлі і вучаніцы з Віцебскай школы мастацтваў «Маладзік». Дзяўчынкі на працягу некалькіх дзён прыязджалі сюды, каб па-мастацку аформіць вольер для ігуаны. Дарэчы, гэта ўжо 5-й праект такого супрацоўніцтва зоопарка і будучых майстроў пэндзля. Я очень люблю посещать наш Витебский зоопарк. Новость, то, что я смогу
расписать вольер для игуаны. Мне очень понравилось, и я восприняла ее с большим восторгом. Над этим проектом мы, конечно, работали не один день. Сначала мы у Ирины Михайловны узнали, что это будет за животное, изучили страну, место обитания, выяснили, что должно быть нарисовано в окружении игуаны, составили эскиз. Ну и вот лучший эскиз мы утвердили с Ириной Михайловной. Конечно, подобрали потом колористические какие-то моменты. Игуана не адзіны на сёння новасёл зоопарка. З прыгараднага засада привезли 2 камерунских козлянят. Зараз самых маленьких насельников гадует директор зоопарка. Сейчас они едят каждый час. Я думаю, завтра они уже где-то с интервалом 3 часа будут есть. Почему они кормятся так часто и малыми дозами? Для того, чтобы адаптировать желудки. Все-таки молоко, которое дает коза, первые дни это идет молозиво, оно совершенно другое по качеству. Но мы постарались вот купить козье молоко. Калі яны падрастуць, іх выпусцяць, праўда, не на волю, на адкрытую тэрыторыю, прычым наведвальнікі атрымаюць магчымасць не толькі лашчыць іх, але і частаваць. Віктор Праліч, Ян Пчэльнікаў, навіны Віцебск. Незвычайна насычаным на прыродныя з'явы выдаўся сакавік. Прыродная вясна не адстае ад календара. Так галоўная артэрыя поўначы краіны, рака Заходняя Двіна, у межах Віцебска ўжо цалкам ачысцілася ад лёду. Звычайна гэта адбываецца на месяц пазней. У басейне ракі паводкавая вада адрэзала ад вялікай зямлі вёску Кучыншчына Лёзнінскага раёна. У многіх рэгіёнах назіраюцца тэмпературныя рэкорды. Пра раннюю вясну наш наступны матэрыял. Глубина примерно в месте подтопления порядка составляет 1 метра. Бетонная пераправа праз ручай сышла под воду. У вёску Кучыншчына не может доехать ни аўталаўка, ни пошта. Адрезанными засталіся 5 домов и 7 жыхароў. Летом очень хорошо. Вот муж ходит на рыбалку, все время ловит рыбу летом. Мы ходим купаться здесь хорошо. А весной, да, бывают трудности. Первый признак того, что наступила настоящая весна, это вот наша обувь. Резиновые сапоги. Не первый раз весна. Все готовятся к этому. Помогаем как можем. Кожную вясну жыхароў Кучыншчыны ратуе мост, пабудаваны амаль 40 гадоў таму для патрэб калгасу. Яго берагуць і кожны год рамантуюць, праўда, у моцную паводку, і ён знікае пад вадой. Тады жыхары бяруцца за вёслы. Паштальён, газавікі, сацыяльныя работнікі ў Кучыншчыну пакуль дабіраюцца пешшу. За прадуктамі ходзяць самі. За мостам крама. Пенсіянерам з дастаўкай прадуктаў дапамагаюць суседзі. Я сама работаю в магазине и иду на работу, кому захожу, кто-то выходит, просит хлеб, кому все необходимые продовольственные товары. Все просьбы выполняю. Спецыялісты кажуць, што вялікая вада ў паўночны рэгіён яшчэ не прыйшла. Пік паводкі наперадзе, каб пазбегнуць ледзяных затораў на рэках і мінімізаваць пагрозу падтаплення дарог і мастоў, лёд узрываюць. От толщины льда зависит мощность заряда. Здесь уже размыло течением, лед небольшой, но чтобы помочь ему побыстрее, так сказать, расколоться, здесь небольшие заряды заложены, чтобы ускорить этот процесс. Лёд сыходзіць з-пад ног у літаральным сэнсе слова і на азёрах. Па дадзеных ратаўнікоў за тыдзень таўшчыня ледзянога покрыва зменшылася на 10-15 сантыметраў. У рэгіёне ўступіла ў сілу забарона выхаду на лёд. Першы месяц вясны песціць беларусаў небывалым для гэтай пары цяплом. У прагнозах сіноптыкаў па-ранейшаму устойлівы плюс. Юлія Устінова, Вольга Маслоўская, навіны, Віцебск. А зараз вяртаемся да галоўнай тэмы адыходзячага тыдня, свята 8 сакавіка. Песня жыве ў душы. Жанчыны-паэты аб каханні і вясне. У Віцебскай абласнай бібліятэцы імя Леніна напярэдадні міжнароднага жаночага дня адбылася літаратурна-музычная вечарына. На імпрэзе, арганізаванай сумесна з Віцебскім абласным аддзяленнем Саюза пісьменнікаў Беларусі, прысутнічалі таленавітыя віцебчанкі, адметныя прадстаўніцы сучаснай беларускай літаратуры. Прагучалі новыя і добра вядомыя творы Тамары Красновай-Гусачэнкі, Вольгі Русілкі, Ганны Навасельцавай. Прыемным адкрыццём для многіх сталі вершы Святланы Якубоўскай і Ірына Радзюхоўскай. Сваю новую книгу «Витебский витраж» представила Маина Бабарыка. Посвятила я ее родному городу. Здесь стихи разных лет, я не знаю. Постарались мы все, вот кто мне помогал, чтобы книжка вышла достойной. Вот. Еще, как говорится, в чемодане очень много всяких и сказок, и детских стихов, и рассказов для взрослых. Но это я не знаю, пока еще придется разобраться. Но, может быть, в скором времени выйдет сборник сказок.
Весна вызывает как у природы, так и у всего живого. И у человека тоже новые чувства, новые силы, желание жить, желание цвести, желание творить. Я лічу, што каханне самае прыгожае пачуццё, якое здольна загаіць нават самыя балючыя душэўныя раны. Яно робіць людзей больш чулымі, больш высакароднымі, больш міласерднымі. Чытацкія інтарэсы, як і сваю аўдыторыю трэба ведаць, трэба вывучаць. Ну, як кажуць, зваротная сувязь, ніхто яе не адмяняў, і вось на такіх сустрэчах зваротная сувязь рэалізуецца. Ну і, канешне, цікава пачуць ад чытачоў пытанні, прапановы і гэтак далей. Вечарыну аздобілі музычнай кампазіцыяй у выкананні навучэнцаў Віцебскага дзяржаўнага музычнага каледжа імя Салярцінскага. Аўтары прадставілі ўвазе прысутных творы, якія перш за ўсё кранаюць іх саміх. Напэўна, таму ўсе выступленні ўспрымаліся вельмі цёпла. Вясновае пераўтварэнне падарыла жанчынам наваполацкая грамадская арганізацыя «Белая Русь». Напярэдадні міжнароднага жаночага дня навапалачанак парадавалі святочным канцэртам, розыгрышам прызоў, дэфіле і інтэрактыўным вясновым пераўвасабленнем. Падрабязней у наступным матэрыяле. Штогод напярэдадні 8 сакавіка гарадская грамадская арганізацыя «Белая Русь» радуе жанчын Наваполацка святам. І сёлета актывісты «Белай Русі» не сталі адыходзіць ад традыцый і арганізавалі для навапалачанак вясновае шоу. 8 марта – это один из любимых, честно скажу, по организации наших праздников, потому что вы увидите, сколько улыбок у женщин, какое у них настроение, и мы рады, что мы можем дать это настроение. Перад пачаткам асноўнага дзейства госці знаёміліся з творчай пляцоўкай. Тут жадаючыя маглі паэксперыментаваць з прычоскай, макіяжам, пратэставаць упадабаную касметыку. Адкрыла шоу дэфіле навапалачанак, работніц прадпрыемстваў і арганізацый горада, якія прадэманстравалі сваю натуральную прыгажосць без касметыкі. Пакуль над дзяўчатамі чаравалі вопытныя стылісты і візажысты, гледачоў забаўлялі канцэртам, латарэяй, модным паказам мадэляў, адзення беларускіх і замежных дызайнераў. Некалькі калекцый былі ручной работы і выкананы самімі дзецьмі. То, что дети сами приложили усилия в том, чтобы создать вот эти вот модели, ну, это дорогого стоит, потому что труд, фантазия, исколотые детские пальцы, они воплотились вот в такую красивую коллекцию. Кульмінацыяй свята стала дэфіле «Вясновае пераўтварэнне». Дзяўчаты паўсталі перад гледачамі ў новым вобразе, са святочным макіяжам у шыкоўных уборах. Мне очень понравилось. Образ шикарный, шикарная прическа, шикарный макияж. Спасибо моим мастерам. Все было очень здорово. Ужо ў 7-й раз наваполацкая гарадская арганізацыя «Белая Русь» радуе жанчын напярэдадні міжнароднага жаночага дня. Падораная атмасфера як нельга лепш настройвае на сустрэчу вясны. Юлія Устінова, Любоў Саўко, Артём Табакоў. Навіны Наваполацк. Кветкі і шчырыя усмешкі дарагім жанчынам. Акцыю «101 кветка для мілых дам» ладзілі ў цэнтры Віцебска супрацоўнікі Міністэрства па надзвычайных сітуацыях. Белыя, бэзавыя, жоўтыя і ружовыя тюльпаны яны з радасцю дарылі прадстаўніцам прыгожай паловы чалавецтва. Бадай толькі 8 сакавіка ратаўнікі выязджаюць не па трывожным сігнале. На гэты раз у іх надзвычай прыемная і радасная місія – павіншаваць жанчын горада са святам, падарыць ім часцінку свайго душэўнага цяпла і святочнага настрой. Да, очень приятно, спасибо большое. Редко такое у нас в городе бывает. Раньше Спасибо. мы даже не замечали таких акций. Спасибо, очень приятно. Создается праздничное настроение. Неожиданно и очень приятно. Я сегодня нахожусь на службе, на сутках. Мне посчастливилось поучаствовать в данной акции, подарить милым дамам эти тюльпаны. Я считаю, что это, как можно сказать, хорошая вещь. Пускай праздник на душе будет. Аднак на гэтым акцыя «101 кветка для мілых дам» не скончылася. Ратаўнікі наведалі арганізацыі горада і павіншавалі жанчын са святам. Кветкі ад дзяржаўтаінспекцыі напярэдадні свята атрымалі і жанчыны-вадзіцелі. З букетам і віншаваннямі на плошчу Свабоды выйшаў нават выконваючы абавязкі начальніка абласной ДАІ. У самым цэнтры Віцебска інспектары спынялі аўтамабілі не для таго, каб праверыць дакументы ці выпісаць штраф. Прычына прыемная – міжнароднае жаночае свята. Такая традыцыя жыве ў Віцебску каля 15 гадоў. І хоць акцыя праводзіцца не ўпершыню, яна заўсёды выклікае прыемнае здзіўленне ў прыхожых кіроўцаў аўтатранспарту. Счастья вам, семейного благополучия, чтобы никогда ваши дети вас не огорчали. Любите и будьте любимы. Спасибо большое. Очень неожиданно, честно скажу. И очень приятно. Большое спасибо. Не как даже сотрудник ГАИ, не как милиционер, а просто хочу как мужчина
поздравить с этим светлым праздником, наступающим днем 8 марта, Международным женским днем, и пожелать им, они наше олицетворение доброты, любви, нашего семейного очага, пожелать им, естественно, крепкого здоровья, красоты, добра, удачи, любви и крепкой семьи, хороших спутников, и удачи на дорогах, естественно. Сёлета жанчыны-вадзіцелі атрымалі ад інспектараў не толькі кветкі, а яшчэ і пажаданні без аварыйнай дарогі. Дарэчы, супрацоўнікі ДАІ звычайна называюць жанчын за рулём больш дысцыплінаванымі ў параўнанні з мужчынамі. Мільёны руж, сотні тюльпанаў і лілей атрымалі жанчыны да свята, а вырасцілі гэтыя вясновыя падарункі беларускія кветкаводы, у тым ліку і з Оршы. У цяпліцах тут лета круглы год. Увесь працэс поўнасцю аўтаматызаваны. У аранжарэях сучасная сістэма паліву і рэгулявання тэмпературы. У асартыменце дэкаратыўныя іглістыя і ліставыя культуры, а таксама кветкавая рассада. Плошча гэтай аранжарэі прыкладна 1 гектар. Ружы рознага гатунку тут квітнеюць незалежна ад пары года. Спрыяльны клімат і строга выкананне тэхналогій дазваляюць кветкаводам збіраць якасны ўраджай. Солнцезащитная штора позволяет нам сохранить растения в солнечный жаркий день от ожога, или же в ночное время использовать его как отражающий экран. Ольга Мороз зразае ўжо гатовыя для продажу ружы. Галоўны аграном прадпрыемства падкрэслівае, вырашчаныя ў беларускіх цяпліцах кветкі не саступаюць голландскім канкурэнтам. Тым больш, што такі свежазрэзаны букет радаваць вока будзе максімальна доўга. У нас 3 сорта. Красная – это типичная красивая красная роза, которая пользуется популярностью. Она довольно легко выращивается. Красивый бокал, красивый стебель у нее. По белой розе – это классический бутон, красивое раскрытие. Кветкавы бізнес у Оршы пачынаўся з вырошчвання тюльпанаў. У аранжарэі самыя папулярныя голландскія гатункі. Вясной гэтыя кветкі, падкрэсліваюць фларысты, заўсёды ў трендзе. В последнее время мужчины, чтобы удивить своих женщин, хотят более эксклюзивные сорта тюльпанов. Мы им предлагаем фиолетовый, розовый, красно-желтый. Працуе прадпрыемства і на экспорт. Стаўку беларускія кветкаводы робяць выключна на якасць. У хуткім часе плануюць вырошчваць яшчэ больш разнастайных гатункаў. Расположение нашего производственного комплекса выбрано не случайно. Это пересечение трасс Минск-Москва М1 и трасс Питер-Одесса Е95. Большая доля нашей продукции экспортируется. Мы работаем с Российской Федерацией. У цяпліцах, як правіла, працуюць жанчыны і жартуюць, што кожны дзень патанаюць у моры кветак. Таму нават у звычайны працоўны дзень тут вясенні настрой. Віктор Праліш, Марына Романовская, Дмітрый Котаў. Навіны Орша. Другое месца ў рэспубліканскім спаборніцтве па выніках работы ў 2016 годзе занялі прадстаўнікі Віцебскай абласной арганізацыйнай структуры ДТСАФ. А спецыялісты аршанскага падраздзялення другі год запар сталі лепшымі сярод аналагічных структур у краіне. Да гэтага поспеху нашы землякі дабавілі перамогу ў конкурсе прафесійнага майстэрства. Акрамя гэтага, арганізацыі ўдалося значна ўмацаваць матэрыяльна-тэхнічную базу і не страціць кваліфікаваны кадравы склад. Аб гэтым ішла размова на 5-м пленуме Витебской областной структуры ДТСАФ. Если за последние 5 лет брать, мы только 1 раз опустились на 3-е место, все время были на 2-м месте по итогам работы года. Исключением стал этот юбилейный, как предюбилейный год. Тоже у нас 2-е место по итогам работы за 2016 год. А также наша Аршанская городская структура признана лучшей в республике. Есть чем гордиться. На конкурсах профмастерства этого года наша команда Витебская по традиции заняла тоже 1-е место. У нас создана очень хорошая материальная база. Сделан капитальный ремонт, отремонтированы все классы. Вся закуплена новая мебель. Компьютерный класс у нас такого в области, в республике нигде нету, как у нас. Приобрели много машин новых. У нас на данный момент ни одного «Жигуленка» уже нету. Удзельнікі пленарнага пасяджэння не толькі падвялі вынікі работы і намецілі прыярытэтныя накірункі развіцця. На ўрачыстым сходзе, прымеркаваным 90-годдзя ўтварэння ДТСАФ, лепшых работнікаў і арганізацый узнагародзілі грашовымі прэміямі і каштоўнымі падарункамі. А яшчэ мясцовыя ДТСАФаўцы з'яўляюцца прызнанымі лідарамі ў спартыўных дысцыплінах. Верталётны і аўтаспорт, парашутны спорт, падводнае плаванне з ластамі. Пра гэта добра ведае мой калега Сергей Мисурагін, які падрыхтаваў традыцыйны анонс спартыўных падзей наступнага тыдня.
Баскетбольныя паядынкі, сустрэчы валейбалістаў, супрацьстаянні гандбалістаў, а яшчэ турніры па дзюдо, грэка-рымскай і вольнай барацьбе. На наступным тыдні на першы план выйшлі рэспубліканскія спаборніцтвы, і ў нашых спартсменаў ёсць добрыя шансы пазмагацца за медалі. Наближается до завершения баскетбольный розыгрыш. Игроки Витебского Рубона выконали поставленную задачу и в плей-офф стартуют с 4-го места. А вось у волейболистов справы не ладятся. Наши земляки терпят поражение у паўфінальным раунде от Барысаўскага БАТЭ и столичного Будаўніка. Але а усім по парадку. Выездными гульнями 17 и 18 сакавіка супраць команды Брэсцкай вобласці игроки Витебского Рубона завершат выступление на папярэднім этапе чемпионата Беларуси. Пакуль справы землякоў ідуць добра. У прынцыповых паядынках со столичным импульсом падапечныя Руслана Байдакова добились 2 важных перамог. Гэта открыло им шлях на 4-й радок турнірнай таблицы, что дазваляе на першай стадыі нокаут-раунда атрымаць у сапернікі не самый моцны клуб лігі. Але напярэдадні яшчэ трэба абыграць брастаўчан. А з 17 по 19 сакавіка у Мінску пройдуць апошнія чвэрцьфінальныя гульні чэмпіянату Беларусі па валейболе. Віцебская маркава ДТУ за выхад у фінальную частку розыгрышу вядзе барацьбу з Барысаўскім БАТЭ і сталічным Будаўніком. На жаль, пакуль на роўнах супрацьстаяць лідарам у падапечных Міхаіла Ханіка не атрымліваецца. У лепшым выпадку фаварыты могуць аддаць адну партыю сустрэчы. А гэта, як вядома, для перамогі недастаткова. Хутчэй за ўсё, у сёлетнім розыгрышы нашы землякі будуць змагацца за 5-6 месцы. А зараз да іншых тэм. З 13 по 15 сакавіка ў Магілёў прыме першынство краіны па дзюдо сярод юніёраў. У віцебляну гэтым відзе праграме ёсць неблагія шансы ўзысці на п'едэстал. Яшчэ 2 турніры на наступным тыдні будуць ладзіцца ў Віцебску. Гэта першынство вобласці па грэка-рымскай барацьбе сярод юніёраў і аналагічны старт толькі па вольнай барацьбе сярод выхаванцаў спартыўных дзіцяча-юнацкіх школ. І завяршу анонс турнірам па настольным тэнісе, які 18 сакавіка пройдзе ў Віцебску. У спортзале 17-й сярэдняй школы адбудзецца першая матчавая сустрэча паміж камандай абласнога цэнтра і спартсменамі з Вялікіх Луг. Сергей Мисурагин, навіны Віцебск. Гэта была выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». Сустрэнемся ў наступную нядзелю на тэлеканале Віцебск. Далей вас чакае паведамленне сіноптыкаў, а партнёр добрага надвор'я – газета «Віцебічы». У нас только свежие новости. Будем вместе. Витбичи. Подпишитесь сегодня.